Твое жаданне споўнілася, сестра. Пра шмат гадоў мы завіталі ў дом, дзе прайшло наше дзяцінства. Колькі раз я сюды вярталася ў сне. Распальвала огонь, протирала пыль з рэчаў, знаходзіла свае старыя лялькі, размаўляла з імі, расказвала, дзялілася з імі сваімі крыўдамі і радасцямі. Нарэшце твой сон спраўдзіўся, толькі няма часу, каб распаліць нам агонь. Але здавалася мне, калі я вярнуся ў гэты стары дом, я вярнуся ў сваё дзяцінства. Зноў стану той маленькай дзяўчынкай, дзе ты зноў будзеш мяне палохаць, дамавічком у-пад печкі, бярвяным цмокам, слугамі фей, якія выкрадалі дзяцей. Ну, моя даражэнькая сястрыца, не буду зараз табе хлусіць пра цмока, пра фей, але існаванне дамавічка – рэч бясспрэчная. Нам неабходна выехаць адсюль хутчэй, пакуль не сцямнела. Пайду набяру вады са студні для машыны. Дзіўны вечар, чароўны дом. І гэта старая шафа, у якой некалі жылі паліто і футра. Мой маленькі драўляны ложак, здаецца, тварда прылегчы на яго. І сон ахіне на мяне сваю чароўную коўдру. Усе апошнія гады мне сніўся гэты дом. Што прысніцца цяпер? Кажуць, дамавічкі патрэбны людзям, каб дапамагаць падтрымліваць парадак у хаце, падтрымліваць агонь у пячы ці ганяць мышэй. Спіць. Скныр! А? Ну что, ёсць? Чакай, чакай. Слухай, здаецца, ёсць. Паглядзі, ідзі сюды. Дзяўчынка. Прыгожая. Наіўная. Таго веку, што нам трэба. Сама то. Ну нарэшце нам пашанцавала. У мяне ўжо ўсе ногі гудзяць ад гэтых шуканняў. Слухай. Але сапраўды прыгожая. А фея якраз любіць прыгожых дзяўчынак. Ну. І калі мы яе прывядзем да яе, яна адкрые ўсе трасны. А гэта нам і патрэбна. А яна не дагадаецца? Ну, канешне, не. Яна ўвесь час будзе думаць, што знаходзіцца ў прыгожым сне. А залаты сон фея адчыніць? Абавязкова, Скныр! Адчыніць! А там столькі золата, колькі захочаш! Шыкоўна. Скныр, глядзі. А гэта хто? Не хвалюйся. Это домовик. Ты цішэй! Ён можа прачнуцца і нам перашкодзіць. Давай, наваражы чаго-небудзь. Толькі ведаеш, наваражай чаго-небудзь. Ведаеш што? Што? Трэба зрабіць велізарныя крокі і вот такія вот сляды. Ну Каб так калі рабі. хто за намі паімчыцца, падумалі, што тут нейкі волат скраў ці што. 2, 3, 4, Што здарылася? 5.
Не бойся, маленькая Шесть. прыгожая дзяўчынка. 7. Гэта сон. Прыгожы сон. А цяпер пабеглі да феі. Ой, Вось табе і пачатак. ты кто? Як хто? Не пазнаў? Не, Это ж я, дамавічок. домовичок? Так, мы ж з тобой сколькі разоў сустракаліся. Ты ж пастаянна на мяне свае псоты скідваеш. Прабач, домовичок, калі б я ведаў, што ты існуеш, я б ніколі на цябе не нагаворваў. Паслухай, вучыся ад сваёй сястры. Вось яна ніколі ні на кога не скідвае сваю віну. За дзяўчынка! Што будзем рабіць? Няма. Сляды! Нехта выкраў маю сястру. Ты бачыш, якія велізарныя? Гэта атрымліваецца, пакуль я спаў, нейкі волат выкраў дзяўчынку. Што рабіць? Выпраўляцца ў пагоню. Якую пагоню? Ты бачыш сляды? Які ён сам быў, уяўляеш? Хто нас вырутае? У мяне ёсць бацькоўская стрэльба. Пачакай, пачакай, я тоже зараз нешта пагляжу. Павінна нешта быць. Нешта зараз. Павінна... Дудачка. Яна засталася мне ад дзядулі. Можа, яна чароўная? У пагоню. А як мы вырутаем дзяўчынку? А калі самі попадзём у бяду, хто нас вырутае? Твой драўляны рыцар, у которого меч зламаны? Калі б ён мог, абавязкова выратаў бы. Ён не такі трус, як ты. Не ведаю. Сябры мае, я з вами. Мы разом. Я все бачыў і чуў. Наперад, у пагоню. Скнир, да почакай ти! Я так змарилася! Бачили, змора змарилася. Лепш ти змарила наших доганятих. Ой. Слухай, а яны зусім блізка. Ды наперадзе нейкі драўляны цурбан. І адкуль ён толькі ўзяўся на нашы галовы? Что за цурбан, ты ведаешь? Гэта мой улюблены драўляны рыцар. Ён заўсёды мяне Улюбленный рыцар. Слухай, Драўляны. улюбёны, не улюбёны, а я стамілася. Давай наваражы чаго-небудзь. Слухай, наворожи. Сама хоть что-нибудь можешь зрабіць ці не? Ведаеш, што, Скныр? Я далей не зраблю ні кроку. Я стварэнне далікатнае. Мяне трэба любіць, шанаваць. І ўвогуле, ведаеш што? Что? Шлях у трэці сон ведаю толькі я.
як знішчыць барадаўку. Да. О! Як знішчыць даганятых. Трымай. Чалавек заўжды блукае, бо шукае шчасця ён. Чалавек заўжды жадае, а жаданні здзейсніць сон. О, бачила? Якую я кветку стварыў, а? Прыгожа. Духмяная! Але ведаеш што? Ты яе лепш не нюхай. Панюхаеш і заснеш. Зноў, і я нават не дапамагу. Так што трэба хутчэй ісці, а яна неяк затрымае нашых дагадзятых. Пайшлі, ой, не магу. Да пачакай ты! Кветка, канешне, прыгожая, але чаму каля яе вядро з вадой? Ведаеш што? Што? Зморачка ты моя даражэнькая. Каб ты не сунула свой нос у мае чары, а можа б і вядра гэтага б не было. Чаго стаіш? Пайшлі хутчэй. Пайшлі ды пайшлі. Ух ты, якая прыгожая мясціна. Вось тут мы і пачакаем драўлянага рыцара, пакуль ён дапаможа сялянам адрамантаваць плаціну. Ты не супраць, дамавічок? Я ніколі не супраць. Сядзець, адпачываць, а лепш ляжаць. Гэта ж моя любімая справа. Паглядзі, якая дзіўная кветка. А вось нехта пакінуў вядро, каб страннікі маглі натаміць смаку ў такую спёку. Ай, перастань брызгацца, я не зношу вады. А які ў гэтай кветкі дзіўны пах. Што з табой? Што здарылася? Табе добра? Да, мне добра. Мои маленькие сябры, яны стаміліся ў дарозе і прылеглі адпачнуць. Хай хвілінку паляжаць. А я за тое, што гэта прыгожая кветка сваімі пялёсткамі прыкрыла іх у гэты спякотны дзень, палю яе вадой. Дзякуй табе, шляхетны падарожнік. Але твае сябры не спяць. Я іх зачаравала. Зачаравала? Але навошта? Па загаду злога чараўніка, які мяне стварыў. Я спрабавала і цябе зачараваць, але ў мяне гэта не атрымалася. Ну так, бо я драўляны, мілая кветачка. Расчаруй маіх сяброў. Здымі свае чары. Я магу спакусіць толькі да сну. Гэта я ўсім вінаваты. Затрымаўся памагчы сялянам. І вось, сябры мае, папалі ў бяду. За тваю дабрыню мне так хочацца дапамагчы. Ведаеш, я не магу іх расчараваць. Але я ведаю, як гэта можаш зрабіць ты. Я? Так, у дамавічка ёсць чароўная дудачка. Зайграй на ёй, і твае сябры прачнуцца.
Ёсцика так. Але я зусім не умею играть. Да и дудка, мне здаецца, зусім звычайная. А ты прыкладзі яе да сваіх вуснаў, і яна ўсё сама зробіць. Ой, болить. А у мяне гузак будзе. А у меня синяк. Что с вами, сябры? Такое ўражанне, как ніхто вас адлупцаваў, здаецца. Яшчэ калі я засынаў, заіграла некая дзіўная музыка. Все сталося таким ярким, таким бляскучым. Заігралі такія дзіўныя музыканты, аж не захацелася прачынацца. Так, я таксама іх бачыў. І музыка такая цудоўная была. І так добра было. А потым заіграла вось гэта дудачка. Я зразу успомніў пра родны дом, пра маці з рушніком, пра радасны смех сястры. Так, я таксама іх чуў. І потым прыйшлі музыканты, узялі свае інструменты і білі мяне, па чым попала. Ага, нават па галаве. Сябры мои, сябры, але гэта дудачка выратавала вас. А цяпер наперад, у пагоню, нам некалі трэба спяшацца. Дзякуй табе, шляхетны рыцар, за тваю дабрыню. Шчаслівай дарогі! Бывай. Бедная, несчастная зморочка. Болят мои ноженьки и ломят мои рученьки. Никто меня не пошкодуе. Ты лепш паглядзі, куды мы прыйшлі. И куды ж? Глядзі, які замак. А ведаеш, хто там жыве? Кто? Король боязліўца. І ведаеш, што? Что? От менавіта ён нам і дапаможа. Скныр, А? такі ты дзіўны. Як ён нам дапаможа, калі ён сам баязліўца? О, не скажы. Ты ведаеш, боязліўцы гэта самыя небяспечныя людзі. Так што пайшлі ў замак. Скныр, Ну? які ты у мяне разумны! Ой, ты яшчэ не ведаеш, які. Почетно и завидна наша роль, да наша роль, да наша роль, да наша роль. Не может без охранников король, когда идем, дрожит кругом земля. Всегда мы подле короля. Охрана! Встает охрана! Если близко воробей, мы готовим пушку. Если муха муху бей, тянем на мушку. Сябры мои, паглядзіце, але гэта сапраўдны замак. Так, а давайте адпачнём у гэтым замку. Ты, дамавічок, гультай і дамасед. Мы не павінны страчаць часу. Ну, дамасед. І што з гэтага? А дзе мне было вандраваць? Ад печы да лавы? На дапамогу! На дапамогу! Чуеце? Ратуйце! Гіну! Сябры, наперад, трэба дапамагчы. Аліся! Будзеце ведаць цяпер, як бегчы на дапамогу неведама каму і неведама куды. Сядзіце цяпер тут. Яшчэ адзін крок, я страляю. Ай, А ну, адпусці маіх сяброў. не магу, Чаму? таму што стрэльба не зараджана. Ах, не заражана.
Ну гэта мы зараз спраўдзім. Лічу до 5. 1. Ваша милость, тата ее стреляе. Не бойся, дачушка. Стрельба не зараджена. 2. Ага, не зараджена. А чаму вы тады за мяне схаваліся? Это не я сховался. Это ты у героичном порыве за меня прикрыла собою. 3. Ваша милость, мне здаецца, она ўсё ж таки стрэліць. Што тады, ваша милость? 4. Тады, дачушка, атрымаеш узнагароду. Пасмяротна. 5. Сдаёмся. А ну, Сдаёмся. отпускаем их сяброў. Не могу. Что? Не могу. Зноў? Честно, королевская, не могу. Сомлел. Сомлели ноги, сомлели руки, не могу пошевелить. Да поможи мне, добрый хлопчик. Вот, теперь все разом. Уставай, дочушка. Уставай, мы перемогли. Пойдем. Ваша милость, до паўночы засталося паўгадзіны, зараз прыйдзе разбойніца. Уцякайма, ваша милость. Уцякайма. А гэтыя няхай пасядзяць тут, нацерпяцца страху. Говорят мы бяки-буки, как выносит нас земля. Дайте, что ли, карты в руки, погадать на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, погадай на короля. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, завтра дальняя дорога выпадает королю. У него деньжонок много, а я денежки люблю. Ой-ля-ля, ой-ля-ля, а я денежки люблю. Ой-ля-ля, ой-ля-ля. Королевая карта бита, бит и весь его отряд. Дело будет шито-крыто, карты правду говорят. Вуаля, вуаля, завтра грабим короля. Вуаля, вуаля, завтра грабим короля. Давайте золото, гроши, все, что у вас есть. Нічого нема. У них тільки некая дудка і незаражена стрельба. Ну, добро, у котел зварить, засмажить их. Ой, матуля, а погляді, який хлопчик, а покинь його мне. Чому гэта табе? Я так само його хочу. Ясно, саме пригожая. Хто ти прихожая, а диді страшидла? Я страшидла, а ти баба Яга. А ти кікімора. Ну, дівчата, не сваритеся. Добре, одной буде рука, а другой буде голова. Оно шляхетніше, найпригожейше, наймилейше. Пані, такой цудовной красоты я не бачу ніколи в світі. Ой, ви чули? Мені ніколи таких слов ніхто не говорив. Тільки чула. Образина, людожерка, злодейка. Ух! Ну что, у такой королевы не может быть жестким сердцем. Чули? Чули? Ён назваў мяне королевой.
О наимилейшая королева, пропусти нас, коля ласка. Поважаная, нам трэба спасти маленькую дзяўчынку. Ну, дзяўчынку. Так. Ну, добра. У меня так самого две дзяўчынкі прыгажуні. Я дзяўчынак люблю. Добра, ідзіце, але ідзіце хутчэй, пакуль я не перадумала. Я никогда не могла сесть и что-то написать. Это нужно понять, что сердцу хочется сказать. Я хочу спеть о любви, а я хочу о храбрости. А я об одиночестве. А я о всех, но больше о себе. Не хочется мне петь, в любовь не верю я. Душа моя давно слепа, и лирика не для меня. Все гэта добра. Все гэта лірыка. Але дзе дзяўчына? Ну дзе? Зараз яны знаходзяцца разам з феяй у першым квяточным сне. У першым. А залаты трэці? Трэці. Памятаеш? Так. Пойдзем туды за дзяўчынкай, а там столькі золата, і забярем яго столькі, колькі захочам, і купім сабе усё! Усё купім! Усё. Але ведаеш што? Трэба спачатку знішчыць фею. Ну, вось, нарэшце ў тваю галаву прыйшла хоць якая шыкоўная ідэя. Ну? Скнырчык, я заўсёды была тваёй аднадумцай. Ну ўсё, хопіць гэтых міласцей, вставай з трону, дурань. Каралеўства сноў – гэта самае цудоўнае каралеўства ў свеце. У ім 3 сны. Зараз мы з табой знаходзімся ў першым сне, у кветкавым. Гэта сон кветак, яркіх красак, прыемных пахаў. У гэтым сне я пранаю свае найпрыгажэйшыя сукенкі. Як прыгожа, як цудоўна. Так, прыгожа. У другім сне мы апынаемся ў палоне чорных жахаў, жудасных кашмараў, страшных пачвараў. І сама смерць блукае недзе паблізу. Там можа дапамагчы толькі любоў. Яна хуценька перанясе нас у 3-ці сон. 3-ці сон – гэта сон міласэрнасці і любові. У ім знаходзяцца самыя найкаштоўнейшыя духоўныя скарбы. Але толькі выбраныя людзі знаюць пра гэта. Звычайныя людзі бачаць там груды золата,
драгацэнных камянёў, дыяменты, сапраўдныя скарбы, схаваныя ад іх сквапных вачэй. Мілая госця, мяне нехта патрабуе ў троннай зале, я павінна адысці на некалькі хвілін. Я цябе пакіну ў першым сне. Там табе не будзе сумна сярод срэбраных люстэркаў і кветак. Давай я цябе праваджу і скоранька вярнуся за табой. Хорошо. Вітаем цябе, шаноўная фея. І я рада вас бачыць, дарагія госці. Як вам падабаецца маё каралеўства? О, такого цудоўнага каралеўства і такіх духмяных кветак мы не бачылі ў сваім жыцці ніколі. І такіх нікчэмных служак, як гэтыя во два. Мы ж дагорваліся з табой саблюдаць этыкет. Якія невыхаваныя ў цябе сябры, рыцар. Яны разгубіліся, убачыўшы такую прыгажосць. Сапраўды, маё каралеўства самае прыгожае ў свеце. Каралеўства сноў. Нешта хочацца спаць, пакуль фея расказвае свае казкі. Якія нахабныя ў цябе сябры, рыцар. Яны, напэўна, вельмі стаміліся, фея. Нам трэба ісці. Мы прыйшлі па справе, не слухаць гэтыя казкі. Так, навошта ты загадала сваім служкам выкрасць маю сястру? Якія няўдзячныя госці, да таго ж яшчэ і нязваныя. Пэўна, трэба ператварыць вас у кветкі, каб не раздражнялі мяне. Самы час. Слухай, а гэтага драўлянага чурбана нічога не бярэ. Ну што тут скажаш? Дзерава. Дзе дзеліся мае сябры? І куды знікла ваша гаспадыня? У нас няма больше гаспадыні. Мы валадары ўсяго. Мы валадары залатога сну. І тое, што тут самае каштоўнае – золата! Золата! А калі золата такое, можа, яго можна абмяняць на маіх сяброў і на фею? Так ты аб чым гаворыш, дурань драўляны? У цябе ёсць золата! На што табе якія сябры? Цішэй. Слухай, рыцар, твае сябры зараз знаходзяцца ў другім сне. Там ёсць і фея. Але гэта самы кашмарны сон, бо там ёсць смерць. А смерць нікога не адпускае. Ну, калі золата такая найвышэйшая каштоўнасць, ці нельга яго абмяняць у смерці на жыццё феі і маіх сяброў? Ну, Як слухай. з ім можна размаўляць, а? Як з ім можна размаўляць? У цябе ёсць золата! Якія сябры? Зморачка, пайшлі хутчэй адсюль, я не магу яго слухаць. Рыцар, жыццё можна абмяняць толькі на жыццё. А які варыянт камусьці добраахвотна мяняць сваё жыццё дзеля жыцця іншага? Забудзься ты пра сваіх сяброў, ды вяртайся дадому. Не, я не вярнуся, пакуль не выратую маіх сяброў. Зморачка, пайшлі, я ўжо не магу трымаць, там усё золата на свеце. Пойдём, А ты пойдём. стой тут, драўляны ёлупень. Хачу,
Каб смерть забрала меня в свой третий сон, замест жыцця феи и моих сябров. Я вперед. Ночь пройдет, наступит утро ясное. Знаю, счастье нас с тобой ждет. Ночь пройдет, пройдет пора. Як приємно бачить таких щасливих дітей. Одразу хочеться виконати усякое ваше жадання. Діти, якое у вас самое великое жадання? Мы хочем вернуться додому. А вы ни про что не забылись? Хутчэй додому. Ну что ж, хай будзе по-вашему. Отправляйтесь додому. І каб драўляны рыцар вярнуўся. Нарэшце. Рыцар, цяпер ты вольны. Няўжо смерть отпустила мяне? Так, бо твоё жыццё належыць майму сыну і гэтым дзецям. І пакуль яны будуць любіць цябе, будзеш жыць ты. Але дзеці хутка вырастаюць і становяцца дарослымі, і забываюцца пра свае улюбёныя цацкі і лялькі. Няправда! Мы ніколі не забудем драўлянага рыцара. Добра, адпраўляйцеся ўжо дадому. І ты, дамавічок, разам з імі. Рыцар вас дагоніць. Ты ім верыш? Такое жыццё. Ты самый пригожий и самый милый на свете. Не, Зморачка, гэта ты у мяне самая прыгожая на свеце. Але што з імі, Марыя? Яны трапілі ў трэці сон і палюбілі адзін аднаго, бо ў трэцім сне нарадзіўся мой сын. А той, хто хоць раз наблізіцца да яго, ужо не можа не любіць. Рыцар, заставайся ў маім каралеўстве. Будзеш мне верным сябрам і добрым памочнікам. Дзякуй, Марыя. Не, я не магу застацца. Паглядзі ў гэтае люстэрка часу. Яно пакажа, што станецца з табой праз 5 гадоў. Бачу. Што? Пакрытая, закінуты дом. Пакрытыя пылам рэчы і сябе на сцяне. Застанешся? Не. Чаму? Бо веру, што дзеці гэтых дзяцей некалі вернуцца ў пакінуты дом і знойдуць кінутую ляльку. Бывай, Марыя. Бывай, шляхетны рыцар. Ненастное солнце взойдет. Золотенький ты мой скнырчик. Ты мне даражэй за ўсё золата на свеце, Зморачка. До
Дорить нам Рождество, дорить нам Рождество, дорить нам Рождество, любов. Дорить нам Ісус, дорить нам Ісус, дорить нам Ісус, любов. Мы все переживаем, коли пришла бяда, але завжди приходить час Рождества. Заўсёды мусім ведаць, калі праблемы знов, што дорить нам Ісус любов. Дорить нам Рождество, дорить нам Рождество, дорить нам Рождество, любов. Дорить нам Ісус, дорить нам Ісус, Дорить нам Ісус, любов. І може падається, що спів не так учить, життя іде не так, як має бить. Ти не зважай на тое, час радості прийшов, бо дорить нам Ісус любов. Дорить нам Рождество, дорить нам Рождество, дорить нам Рождество, любов. Дорить нам Ісус, дорить нам Ісус, дорить нам Ісус, любов. Ha ha ha!